У гэтыя выхадныя прафесійныя свята людзей, якія прысвяцілі сябе працы на зямлі. Па традыцыі да дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці віншаванні, падарункі і ўзнагароды. Мінская вобласць лідару борачнай 2015 адзначыла людзей, якія значны ўклад унеслі ў сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёна. Званне ганаровага грамадзяніна прысвоена Мікалаю Васілевічу, ветэрану працы аграпрамысловага комплекса са Слуцкага раёна, Сергею Давідовічу, паэту, мастаку і грамадскаму дзеячу з Лагойска, а таксама Зінаіде Ярашэвіч, брыгадзіру малочна-таварнага комплекса Стаўбцоўскага раёна.